Пятрусь Броўка, калі ласка. У любімай мове роднай, наскай. Ах, якія словы, калі ласка, як звіняць яны сардэчнаю струною, праз усё жыццё ідуць са мною. Трапіць госць у будзень а ці ў свята, калі ласка ў хату. Не паспелі сесці пры сустрэчы, як патэльня засквярчэла ў печы, бульба, смажаніна і каўбаска. Пакаштуйце, людцы, калі ласка. Хлопец кажа дарагой дзяўчыне: «Калі ласка, будзеш гаспадыняй. Эх, жыццё збудуем мы прыгожа, усе з табой нягоды пераможам». Гром грыміць, з нябёсамі размова. Калі ласка, цёплы дождж вясновы, не вельмі буйны і не рэдкі, на сады, на пушчы, на палеткі, на грыбы, на ягады, на кветкі. Калі ласка, наш зварот бясконцы, мы гаворым ранішняму сонцу: «Калі ласка, сонца, выйдзі з хмары, радасцю аблашчы нашы твары, ты ўзнімі з сабою нашы мары». Калі ласка, нашай роднай мовы шчырыя і ветлівыя словы.